Тут могуць быць, конечно, зусім розныя варыянты. Магчыма, гэта звычайны прапагандысцкі праект. Вось на фоне выбараў, так бы мовіць, вось там застаўся адзін тыдзень. На мінулым тыдні яны паказалі бабарыку. Ну, зараз у іх будзе серыя пра радыё Свабода. Магчыма, што так. Ну, відавочна, падрыхтаваліся яны загадзя, не здымалі яны гэта ўсё ні учора, ні позаўчора. Але магчыма, што гэта проста звычайны прапагандысцкі праект. Магчыма, што тут нешта большае. Магчыма, яны імкнуцца звярнуць увагу амерыканскага боку на супрацоўнікаў радыё Свабода, якія знаходзяцца ў Беларусі за кратамі, і на амерыканскага грамадзяніна Зянковіча. Тут амерыканскае грамадзянства ягонае ў гэтым кантэксце вельмі важнае. Магчыма, гэта такое чарговае супрашэнне ад Лукашэнкі. Вось глядзіце, яны ў нас ёсць, я іх паказаў, цяпер чакаю ад вас цікавых прапановаў. Магчыма, што так. Магчыма, нават я бы гэта не выключаў, што можа ўжо ёсць пэўныя дамоўленасці паміж лукашэнкаўскім бокам і адміністрацыяй Трампа, альбо гэта можа быць такой пэўнай інвестыцыі з боку Лукашэнкі, то бок тыя людзі, якіх нам зараз паказвалі, ці яны ўсе, ці нехта з іх, магчыма, будзе бліжэйшым часам вызволены. Можа, прынцыповае рашэнне на гэты конт уже і прынята. Можа і нет. Ну, гэта фактычна такая толькі гіпотэза. Калі мы сябе ўявім, што вось такое рашэнне, магчыма, ўжо прынялі, так, і яны ведаюць, што там таго ж Зянковіча, напрыклад, яны прапануюць амерыканцам, то мае сэнс, вось пакуль ён яшчэ ў іх распараджэнні, так бы мовіць, выкарыстаць гэту апошні раз прапагандысцкі, вось паказаць, што вось мы гэта зрабілі, што яны ў нас ёсць, што ў нас мы можам гэта выкарыстаць у нашай прапагандзе, і гэта мае таксама пэўны прапагандысцкі сэнс супраць розных заходніх медыа, супраць радыё Свабода. Ну а потым, калі мы сябе ўявім, я спадзяюся, што гэта будзе, што калі гэтыя людзі выйдуць, ну тых ужо і прапагандысцкі іх асабліва не выкарыстаеш.